Капля соусу схавае любы грэх. Ентоні Бурден. У сярэдзіне 18 стагоддзя ў Англіі проста вар'яцелі ад кетчупу. Ён быў паўсюдна. Кулінарныя кнігі рэкамендавалі дадаваць яго ў рагу, да агародніны і нават у дэсерты. Спалучэнне такой ежы з вострым таматным смакам вас здзіўляе, таму што тады кетчуп быў не той знаёмай вам чырвонай масай. Насамрэч, у тым салёна-салодкім карычневым соусе нават і памідораў не было. Дык адкуль узяўся той стары кетчуп? І як ён стаў такім, якім мы ведаем і любім яго сёння? Каб адказаць на гэтыя пытанні, нам трэба звярнуцца да продка кетчупу – рыбнага соусу. У 4 стагоддзі да нашай эры кітайскія рыбакі пастаянна вылоўлівалі дробную рыбу. Яе было зашмат, каб адразу з'есці, але сушыць і вяліць кожную рыбіну было надта доўга. Часта рыбу проста салілі і трымалі ў адной пасудзіне. Так рыба ферментавалася некалькі месяцаў. Бялок расшчапляўся пад уздзеяннем ферментаў. Атрымлівалася густая салёная маса, якую працэджвалі і ўжывалі як рыбны соус. Аднак не толькі кітайскія рыбакі ведалі, як гатаваць такі соус. Старажытныя грэкі, а потым і рымляне, якія іх захапілі, пабудавалі ўсю сваю кухню вакол рыбнага соусу са смакам умамі. Гэты соус называлі гарум. Ён падарожнічаў з кожным салдатам да самых ускрайкаў імперыі. Па ўсім міжземнамор'і пабудавалі дзясяткі кухань, дзе гатавалі рыбны соус. Кожная вырабляла тысячы літраў гаруму. Але Рымская імперыя развалілася, а з ёй і вытворчасць соусу. 1000 гадоў еўрапейцы гатавалі ежу без рыбнага соусу, пакуль Ост-індыйская кампанія не дабралася да паўднёва-ўсходняй Азіі ў пачатку 17 стагоддзя. Галандцы і англічане эксплуатавалі гэтыя землі, атрымліваючы безліч тавараў, у тым ліку бочкі з самым папулярным мясцовым соусам. У гэтай рыбнай масы было шмат назваў – коці-яб або кот-чап. Але па прыбыцці бочак у брытанскі порт назва ператварылася ў кетчуп. Так пачалася другая хваля панавання рыбнага соусу ў Еўропе. Еўрапейскія караблі пастаўлялі кетчуп па ўсім заходнім свеце, пакуль у 18 стагоддзі іх не прагналі з азіяцкіх гандлёвых партоў. Але грамадства не страціла кетчуп, як гэта было з гарумам. У Брытаніі з'явілася процьма кулінарных кніг з рознымі рэцэптамі кетчупу. Яго рабілі з усяго – вустрыц, анчоусаў, грыбоў, арэхаў. Хутка кетчупам сталі называць любы карычневы соус. Вялікая цяга да кетчупу прывяла да з'яўлення некаторых з самых вядомых англійскіх соусаў, у тым ліку вустэршырскага, А1 і HP. А неўзабаве адзін кухар па той бок Атлантыкі змяніў і колер кетчупу. Пакуль у Еўропе памідоры не мелі вялікай папулярнасці, амерыканскія кухары ўжо дадавалі іх у самыя розныя стравы. І ў 1812-м Джеймс Міс, доктар і кухар-аматар з Філадельфіі, вынайшаў рэцэпт кетчупу на аснове памідораў. Вадзяністую сумесь таматнай мякаці, спецый, цыбулі шалот і брэндзі. Гэта быў далёка не той рыбны соус, але памідоры багатыя на глутамат. Тое самае рэчыва, якое надавала насычаны смак умамі і рыбнаму соусу. Джеймс Міс выбраў ідэальны момант. У 18 стагоддзі вырас попыт на бутэляваныя прадукты. І адразу некалькі прадпрыемстваў сталі вырабляць кетчуп у бутэльках. Да 1870-х у большасці кетчупаў шалот і брэндзі замянілі на цукар, соль і бензаат натрыю. Сумнеўную сумесь, якая была ў большасці бутэляваных прадуктаў. Але галоўная змена рэцэпта чакала ў будучыні. Пачаўшы з продажу марынаваных прадуктаў, Генры Джей Хайнц перайшоў на гандаль папулярнымі кетчупамі. На мяжы 20-го стагоддзя Хайнц, жадаючы зрабіць свой кетчуп больш здаровым, замяніў бензаат натрыю на спелыя памідоры і вялікую колькасць воцату. Атрымалася густая клейкая маса, якая адразу стала бестселерам, нават пры тым, што яе складаней выліць з бутэлькі. За 20-е стагоддзе гэты салёна-чырвоны соус распаўсюдзіўся па свеце. Ён ідэальна спалучаўся з галоўнымі стравамі амерыканскай кухні. Сёння ў сваім халадзільніку кетчуп маюць 90% амерыканскіх сем'яў, а рэцэпт Хайнца стаў асновай для дзясяткаў іншых соусаў і падлівак. Усеяны нашчадкі таго самага рыбнага соусу.
Калі вам падабаецца глядзець нашы відэа па-беларуску, падтрымайце праект, аформіўшы падпіску на нашым сайце Гаварун Бай. Падпіска на нас – гэта ваш квіток у сямейны онлайн-кінатэатр і ўнёсак у распаўсюд беларускай мовы. Агучана студыяй Гаварун. Шчыра дзякуем Мацею Маланцы-Яліне Ваяйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Адзянцу, Сергею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.